Дякую великі, вітаю, дорогие сябры. З днём роднай мовы ўсіх. Калі беларус не будзе размаўляць з беларусам по-беларуску, ніякай Беларусі не будзе. Францішак Скарына, які у Вільні, у гэтым самым горадзе, больш 100 гадоў таму абараняў беларусаў ад расійскай імперіі, сказаў: «Мова наша святая, бо яна нам ад Бога дадзена». І гэта не проста, ведаеце, такія прыгожыя словы. Таму што значыць святое? Святое – гэта нешта аддзеленае для Бога, нешта аддзеленае для вечнасці, для жыцця вечнага. Праклятае – гэта аддзеленае на знікненне, праклятае – аддзеленае для пекла. А святое – гэта для валадарства небеснага. І мы вучымся размаўляць па-беларуску не толькі таму, што нам трэба камунікаваць на роднай мове тут, але і таму, што тыя з нас, хто дажыве да неба, уласна кажучы, тыя з нас, каго туды возьмуць, яны будуць размаўляць з беларусамі мінулых пакаленняў, канешне ж, на роднай беларускай мове. Таму што мы, беларусы, маем гэтую мову звыш. І гэта той дар, які Господ хоча чуць ад кожнага з нас з вами штодня. Дык вось, калі я быў у турме, напісаў вершы, на волі вершы пісаліся слаба, сумятня, дзейнасць, там такая творчая лабараторыя. Тым больш апошнія пару гадоў гэта была гарадзенская турма, якая, можа хто ведае, размяшчаецца ў мурах былога езуіцкага калегіума. Ну і там сидзіш у камеры, там на 4 чалавекі, напрыклад, і там такія скляпенні, так і бачыш, як хтосьці з паслушнікаў езуітаў 200 гадоў таму там маліўся і праслаўляў Господа. Ну, а апошнія 200 гадоў там была расійская турма. Дык вось там я напісаў цэлую сціжму вершаў. Спадзяюся, калі дасць Бог, усё будзе добра, яна выйдзе ў кнізе «Беларусь – гэта святое», кніга турэмных малюнкаў, якія маляваў для сына Францішка, і выслов'яў, якія будуць адпаведныя з кожным з гэтых малюнкаў. Цяпер я хочу прачытаць вам верш пад такой самай назвай. «Беларусь – гэта святое». Ззяе сонца у люстры крынічнай, светіцца сэрца у ясным абліччы, шэпчуць бары малітоўным настроем. Беларусь – гэта святое. Полац, Заслаўе, Мір і Несвіж, Вішнева, Слуцк, Пастаўскі, Парыж, Віцебск і Пінск, Гародня, Дастоева. Беларусь – гэта святое. Бог Айцец, Сын Бога Жывога, Дух Святы, бясчотны і строгі. У Беларусі сыходзяцца трое. Беларусь – гэта святое. Святое, аддзеленае для Бога. Бог са святога спытае строга. Ты беларус, памятай тое. Беларусь – гэта святое. Тэма святасці ў дачыненні да Беларусі і да беларусаў, мне здаецца, ключавая. Калі у свой час я гадамі просто напружваў галаву, задумаўся над тым, а што ж такое беларуская нацыянальная ідэя, у нейкі момант раптам усё склалася. Вось уявіце сабе, калі б мы марым пра беларускую Беларусь, мы марым пра цудоўную Беларусь, калі б у сённяшняй Беларусі усё было б, як мае быць па-беларуску, але пры гэтым захаваліся хлусня, крывадушша, забойствы, крадзеж. Часам яно і бывае паміж беларускамоўным. І калі б у Беларусі гэта захавалася, ці была б гэта Беларусь нашай мамы. Значыць, акрамя формы, акрамя беларускай мовы, нам патрэбны яшчэ і змест. Святасць, яна не толькі ў тым, што мы мусім размаўляць па-беларуску. Святасць у тым, каб цягнуцца да гэтага ідэалу. На тое яна і нацыянальная ідэя. Гэта ж крышталь, гэта ж ідэал. І вось калі мы задумваемся, што альбо хто, у рэшце рэшт, вобраз, яснасць нацыянальнай ідэі, мы прыходзім да адной яснай формулы. Беларуская нацыянальная ідэя – гэта Ісус Христос, які размаўляе па-беларуску.
Гэтая формула спачатку выклікае такое пэўнае агаломшванне. Ну, это, маўляў, вось як афраамерыканцы кажуць «Jesus was black». Христос быў чорны. Не, гэта не з гэтага шэрагу, бо Бог даў нам гэтую мову. І Бог, сам Ісус Христос, Ён размаўляе па-беларуску гэтак жа сама добра, як размаўляе на любой іншай чалавечай мове. І калі мы хочам бачыць ідэал, то мы можем звярнуць увагу проста на Ісуса, бо гэта ідэальны чалавек. Для вернікаў гэта ясна, тут нічога тлумачыць не трэба. Але і для тых, хто не верыць у Бога, і для тых, для каго Ісус Христос не з'яўляецца Богам, прызнаюць, гэта маральны ідэал. Сапраўды гэта чалавек, які ёсць увасобленая любоў, увасобленая ахвярнасць, увасобленая вера. І для нас, для беларусаў, самае натуральнае гэта выяўляць у сабе той вобраз і падабенства Божае, якое нашыя продкі выяўлялі ўжо 1000 гадоў. Ісуса Христа, які размаўляе па-беларуску. Калі мы, дасць Бог, і трапім у небесны Иерусалим, напэўна, там ёсць цэлы квартал, заселены беларусамі, ну і там, паверце, там будуць размаўляць па-беларуску. Я спадзяюся, што мы сустрэнем там Скарыну і Каліноўскага, зможам паразмаўляць і з Багушевічам, і з Вітольдам Ашуркам, і мы убачым і даведаемся, што ж гэта такое, наша нацыянальная ідэя. Ну, а я прачытаю вам той же верш з той же гарадзенскай турмы. Христос размаўляе па-беларуску. Бог ведае усе чалавечыя мовы, але уваходзіць брамаю вузкай. Для беларусаў асобнае слово. Христос размаўляе па-беларуску. Мова не проста радзімка мілая. Мова не толькі дэсерт на закуску. Мова ключ велізарнай сілы. Христос размаўляе па-беларуску. Ён унутры, нацелены ў неба, як фейерверк гатовы да пуску. Молішся, самае тое, што трэба. Христос размаўляе па-беларуску. Кожнаму роду асобная мэта, кожнаму гену свая нагрузка. У апосталах, песнярах і паэтах Христос размаўляе па-беларуску. Гэта табе не дзен і не кёрлінг, і нават не шчы з кіслай капусткі. Не забывайцеся, каб не ўмёрлі, Христос размаўляе па-беларуску, нібыта эльфы ў крыштальнай спарудзе, нібы анёлы ў крыляючым спуску. Мы, беларусы, Божыя людзі, і з Богам гаворым па-беларуску. Ох! Наступная моя кніга пасля «Беларусь гэта святое» будзе называцца якраз «Христос размаўляе па-беларуску» і 33 доказы гэтаму. Многія рэчы, якія вы там прачытаеце, і якія я знайшоў, адкрыў, якія Господ паказаў у той самай гарадзенскай турме, я спадзяюся уразіць таксама і вас. Ну, а я, ў сваю чаргу, і не толькі я, многія беларусы, мы марым пра Беларусь, якая будзе збудаваная на хрысціянскіх каштоўнасцях. Нашыя продкі 1000 гадоў такую Беларусь будавалі. Полацкая веча – гэта была вечавая хрысціянская дэмакратыя. Залаты век, Вялікае княства у нас гэта была шляхецкая хрысціянская дэмакратія. У 20 стагоддзі мы, беларусы, пачалі і беларускую хрысціянскую дэмакратыю як народную сілу. Тое, што беларусы будавалі сваё жыццё, зыходзячы з маральных каштоўнасцяў і на беларускай мове, гэта абсалютна натуральны мацярык беларускай гісторыі, беларускай палітыкі, беларускай культуры, беларускай творчасці. Пра ўсё пра гэта я спадзяюся, што мы будзем мець асобную гутарку і асобную сустрэчу. Роўна праз тыдзень запрашаю вас у суботу о 17 гадзіне ў беларускі дом на сустрэчу «Беларуская хрысціянская дэмакратыя, гісторыя і будучыня». Спадзяюся, вам будзе цікава даведацца, як тут, у Вільні, беларусы закладалі вось такую партыю, такую сілу, якая мела асноўнай мэтай дапамагчы адзін аднаму, каб беларус беларусу быў беларус. Арганізоўвалі банкі, пазыковыя касы. Уявіце сабе, яны давалі крэдыты беларускім сялянам, каб беларускія сяляне маглі апрацоўваць з дапамогай нямецкіх машын зямлю паводле найноўшага слова тэхнікі.
Хрысціянскія дэмакраты на чале з Янам Пазняком, а гэта дзед Зенона Пазняка, хто калі не ведае, ездзілі па вёсках і вучылі беларускіх сялянаў мыць рукі з мылам, таму што гэта не толькі культура, але і гігіена. Яны ездзілі, паказвалі беларускія спектаклі, яны выдавалі сотні беларускіх кніжак, і яны дапамагалі адзін аднаму. Як гэта працавала і што з гэтага можна ўзяць для нас цяпер, запрашаю паслухаць у суботу о 17 гадзіне 28 лютага у беларускім доме. Ну, а апошнім я прачытаю тут верш, на які мяне падштурхнула, натхніла моя цудоўная жоночка, Воля. Яна мне напісала, калі яшчэ быў у калоніі ў Шклове, ліст, у якім спыталася: Паша, якая твоя мова любові? Ну, вы ведаеце, ёсць у кожнага чалавека свая мова любові. У кагосьці это мова дотыкаў, у кагосьці это мова пяшчотных абдымкаў, у кагосьці это мова клопату ці мова дапамогі. И вот Олечка пыталась: Паша, какая мова любові у тебе? Ну и вот, видите, хожу я по пилораме, политичных там, пихаюсь на пилораму, попрацуйте-ка, да, покачайте первенни, ношу эти дошки, там, скрыни с пиловинем, подкачиваюсь, и 4 станки оглушально, гучать у бетонным цеху, ритмово, так классно, вот я хожу, працую, и складываются радки один за одним. Верш так и называется: «Мова любові». Беларуская мова любові. Ненавидеть не у нашей крови, бо сказано у нашей мове: починается все с любви. Беларуская мова любові толькі сэрцам магчыма пачуць. Тут крыніцы бруяць у размове, і над кветкамі пчолы гудуць. Беларуская мова любові, и как ближний без клопоту жил, мы и ближним, мы родным у счастья отмовим, и себе отдадим на крыжи. Белорусская мова любови, гэтай мовы у нас не отнять. Мы и храмы, и замки обновим, как молиться, спевать и кахать. Белорусская мова любови, и калі ты яе збярог, у адным адзінюткім слове цябе ў вусны цалуе Бог. Беларуская мова любові хрысціянаў з усіх краёў, у самім Хрысце як аснове Беларусь яднае наново. Адгукаецца ў Менску і ў Шклове: не крадзі, не хлусі, не забі. Беларуская мова любові, калі ты беларус, любі.